Насамрэч першыя там хвіліны 2-3 ну такім я шакаваны крыху былі, таму нават не ведалі, як пачаць размаўляць. На працягу 13 месяцаў проста думаеш пра чалавека, ну уже не бачыш яго столькі больш за год. І ну так, это эмацыйны такі ўсплеск, калі ты ну, нарэшце пабачыў чалавека. Это і радасць адначасовая, і адначасовая такая трывога нейкая. Там такая трубка даецца, у мяне трубка, у яе трубка, перед нами шкло, краты перед нами. Вось, таму перыядычна прыходзілася так, то адзін бок там галаву павернуць, то другі, таму што ну, перед нами просто такі жалеза такое было. Там на шкле висит такая папера с забароненными темами для размовы. І там нумар 1, як ты жывеш у турме, нельга пра гэта казаць, нельга казаць пра ўнутраны распарадак, нельга нічога казаць пра саму крымінальную справу. То бок размова была вельмі сумбурная за гэтую гадзіну, таму што ну, прайшло 13 месяцаў, і так адбываліся нейкія падзеі, і шмат чаго хацелася сказаць, і так думаю, там вось гэта сказаць, гэта, а часу вельмі мала, і таму так это ўсё пераскоквала з тэмы на тэму. Яна нешта спрабавала распавесці, але потым асекалася, таму што ну, забаронена пра гэта казаць. У вачах бачна, што ну, просіць дапамогі проста, і разумее, што дапамогі робіцца ўсё магчымае, але ну, ад нас ужо нічога не залежыць. За той тэрмін, пакуль яна ў турме, па-першае, памерла бабуля ад каранавіруса амаль год таму. Ну, она так вельмі цяжка это ўспрымала, потому что любимая бабуля часто наведвала яе, падтрымлівала. І таксама была праблема з здароўем бацькі. Бацька хварэў на анкалогію на апошняй стадыі. Ну, яна спрабуе спраўляцца, але бачна, што прайшло 3 месяцы, яна ну, дагэтуль так не можа ну, успрыняць гэта, асабліва яна не можа ўспрыняць гэтую навіну по той прычыне, што ну, яна заўсёды казала, што вось ну, я бацьку дапамагаю, я хочу вот апошняе вот это, колькі яму там наканавана часу пражыць, я хочу яму вот апошні час весь быць з ім. Але ну, на жаль, так атрымалася, так склаўся лёс, што ну, не могла это рабіць. Вось. Ну, падчас сустрэчы мы эту тэму не падымалі, таму што вельмі цяжка пра гэта размаўляць было. Ну, ей было важна пачуць, што яе ніхто не кінуў, яе чакаюць, таму што ну, і калі ты ў турме сядзіш у такім інфармацыйным вакууме, ты ну, не разумееш, што адбываецца, плюс табе там так праца пастаўлена, кажа, што цябе ўсе забылі, ўжо ну, што там табе, ўсё ўжо там і муж цябе забыў, і там маці на цябе забылася, ўжо ніхто цябе не чакае. Вось, і ну, чалавек, канешне, разумее, што ну, гэта пэўна не так, але ўсё ж такі ну, ўсё роўна на такім негатыве, ён пачынае нейкія сумневы яго быць, а можа праўда забыліся. І таму было важна пачуць, што не, ніхто цябе не забыўся, усе цябе падтрымліваюць, усе цябе чакаюць, усё будзе добра. Вось, это, ну, з майго боку, это была галоўная такая мэта, которую я хацеў данесці да яе, што усе за яе. Там внутрі няма доктара, который это ну, здолее зрабіць, а з волі не дапускаюць чалавека, таму што кажа, што ну, гэта можа быць польскі шпіён. Ну, прямо так кажа, это можа быць польскі шпіён, таму мы не пусцім яго. Колер скуры у яе такі попельны, таму што ўжо там 13 месяцаў сонца не бачыла, таму што ну, на працягу гэтага года там раз у дзень на гадзіну бывае меней выводзяць у дворікі гэтыя турэмныя, там 5 на 5 метраў, там
зверху краты таксама, і сонца просто да іх не паступае. І я выйшаў з спаткання, адразу пачаў думаць вось пра перадачу, як там, ну, дапамагаць ёй, там, такую рефлексію наконт того, што адбылося, я ўжо, ну, так, праводзіў цягам некалькіх дзён, і то не з кропкі гледжання эмоцый, а з кропкі гледжання таго, як яшчэ лепей магу дапамагаць жонцы. Ну, свае эмоцыі я так пакідаю для сябе, ўнутры сябе, і ну, ніяк не праяўляю іх. Ёй прыйшоў ліст ад Воскресенска яшчэ летам, але яна не адказала на яго. Ну, просто не адказала. Ніхто у камеры 8 чалавек, 7 палітычных жанчын, усім прыйшоў ліст ад Воскресенска, але яны, па-першае, не ведаюць, хто гэта. Яны просто, ну, хто гэта чалавек, чаму ён просіць памілавання, і, ну, яны казалі, калі б там прыйшоў следчы, там, ці аператыўны які супрацоўнік, ці з пракуратуры нехта прыйшоў, ці яшчэ там уже з адміністрацыі, якой прыйшоў і сказаў, што вось там пра памілаванне пайшла размова, тады б яны нешта думалі, а так яны не ведаюць, хто такі Воскресенскі, і таму яны просто, ну, праігнаравалі, яны падумалі, што гэта нейкі, ну, ці то фэйк, ці што гэта, яны не разумелі, што гэта такое. У прапанове на памілаванне было сказано: признайце віну, раскаянне, і яны падумалі, што, ну, можа, гэта нейкая там аператыўная гульня такая, што вось мы зараз прызнаемся ў тым, што мы не рабілі, і, ну, вось, і з дапамогай гэтага нас асудзяць. Таму, ну, это так успрынялася, это, ну, больш ніяк не ўспрымаецца, это такія лісты ад яго. У хуткім часе можа суд уже пачацца. Напрыканцы месяца павінны быць канчатковае абвінавачванне прад'яўлена ёй, і ў снежні павінен быць суд, і ўжо падрыхтоўка да суду вядзецца даўно і з боку там сілавых структур у тым ліку, таму што, напрыклад, летам прыязджалі супрацоўнікі міліцыі, апісвалі маёмасць у нас. Вось, таму што плануецца іск па крымінальнай справе, і, ну, па гэтаму іску будзе вялікі штраф, там, ці канфіскацыя. Вось, і таму была опіс маёмасці такая. Яна спрабуе спадзявацца на нешта, на нейкія перамены, але, ну, розумам яна разумее, што ў краіне такая сітуацыя, яна бачыць, якія прысуды іншым людзям даюць, якія тэрміны, ні аднаго апраўдальнага прысуду, таму яна разумее, што калі там пасля канчатковых абвінавачванняў будзе зразумела, які там паталок у яе па тэрміну, то, пэўна, ну, гэты паталок і будзе. На дадзены момант 12 год. Ну, прыкладна, і плюс там мінусы, і кажуць, там, ну, 10 гадоў атрымаеш. Вось, таму яна, ну, разумее, што можа гэта так адбыцца, але, ну, спадзяецца на тое, што нешта ж зменіцца, пэўна. Праз які час, невядома, канешне. Але без надзеі, ну, увогуле тады цяжка там жыць. Вельмі цяжка.